Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, добрый вечар. Добрый вечар, Иван. Ну вось зараз увесь свет сачыць за тым, што адбываецца ў інтэрнэце, таму што адбываецца шмат чаго. Я пра тыя магчымасці, якія адчыняе інтэрнэт. Можна нават вывучаць мову, можна чамусьці навучыцца вандраваць онлайн па і музеях, таксама галерэях і па краінах. А хто гэта ўсё робіць, каб гэта было доступна? Вось як мы з табой. Мы на перадавой, можна так. Ну, не мы, конечно, на перадавой. Але сёння у нас чацвер, і мы працягваем курсы па гісторыі Віцебска, і сёння у нас гаворка пойдзе пра гісторыка-культурныя каштоўнасці. Увогуле, адкуль яны пайшлі, з чаго ўсё пачыналася. Ну, мы не будзем нават пра ўсе гісторыка-культурныя каштоўнасці, якія ёсць іх неяк апісваць. Скажем так, з гісторыі гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Тэлевізійныя курсы па гісторыі Віцебска. Пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы, і мы рады прадставіць нашага заўсёднага госця. Гэта Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт. Ну што, тэма гісторыка-культурных каштоўнасцяў, так? Ну так. Так, і, напэўна, як заўжды, з чаго ўсё пачыналася, скажем так, калі чалавек усвядоміў, што трэба пасля сябе нешта пакінуць у спадчыну, скажем так, і якія рэчы трэба захоўваць. Чалавек мог усвядоміць усё вельмі ў старажытныя часы, улічваючы тое, што феномен каштоўнасцяў, феномен захавання матэрыяльных і нематэрыяльных прадметаў, якія звязаны з родам, якія звязаны з племенем, якія звязаны з кожным асобным чалавекам. І гэта ўсё ўзнікае яшчэ ў далёкай старажытнасці, таму што як толькі, напрыклад, людзі пачалі хаваць сваіх продкаў, калі з'явіліся тыя ж курганныя ці бескурганныя ці іншыя пахаванні, гэта ўжо як спосаб захавання памяці пра сваіх продкаў. Таму культ продкаў, які з'яўляецца ў глыбокай старажытнасці, ён у чымсьці і быў вось той крыніцы, адкуль з'яўляецца ў будучым культ спадчыны. Тое, што з 19 стагоддзя стала вельмі папулярна спачатку ў Еўропе, а потым ва ўсім свеце. І, скажем так, гэты культ, асабліва ва ўмовах глобалізацыі, набывае зусім іншыя рысы і пашыраецца ўсё на большую колькасць аб'ектаў. Таму крыніцы сапраўды можна шукаць у глыбокай старажытнасці, і гэта нават можна прасачыць не толькі на аснове тых жа археалагічных знаходак, можна прасачыць на ўзроўні, напрыклад, плямён, якія ў 19-18 стагоддзях і нават зараз знаходзяцца на ранніх стадыях развіцця, таму што такія яшчэ захаваліся і ў пэўных частках Азіі, Афрыкі, адпаведна, Паўднёвая Амерыка. Таму у асобных, скажем так, у асобных плямён Паўднёва-ўсходняй Азіі увогуле ёсць цікавая традыцыя. Вы можете запытацца пра іх продкаў, яны вам не толькі могуць расказаць, но і паказаць. Таму што традыцыйна гэта ўсё захоўваецца ў доме. Ну, так сталася. Таму спадчына ў кожнага розная. У іх няма той архітэктурнай спадчыны, археалагічнай спадчыны на той стадыі развіцця. Затое вось ёсць тое, што сведчыць пра іх еднасць, што сведчыць пра тое, што ў іх былі продкі, адкуль яны пайшлі. А вось калі мы ўсё ж такі будзем больш казаць пра нашу тэрыторыю, так? Вось што магло быць рэліквіяй вось у тыя часы? Ну, напрыклад, гэта нейкі рэлігійны культ. Рэлігійныя ці не? У першую чаргу рэлігійныя аб'екты і зноў ж такі тыя ж самыя пахаванні. Гэта цесна звязана, і гэта якраз сведчыла пра еднасць той ці іншай суполкі людзей. Калі ўвогуле сачыць за развіццём культу спадчыны, можна сказаць, што з узнікненнем цывілізацыі ўсё змяняецца. Ну, па-першае, ускладняецца сістэма жыцця людзей. Асабліва гэта можна было добра прасачыць на прыкладзе таго ж старажытнага Рыма. Калі ў старажытным Рыме упершыню менавіта там пачынаюць дбаць пра неабходнасць захавання
старажытных архітэктурных аб'ектаў і твораў мастацтва. Ну, калі творы мастацтва, тыя ж творы манументальнага мастацтва, менавіта монументальная скульптура, гэта ўсведамлялася як мастацкія творы, якія трэба захоўваць, дык з архітэктурай была крыху інакш. Дайшло да таго, што імператор Александр Север у 2022 годзе, ну год запомніць вельмі проста, улічваючы спалучэнне такую лічбаў, выдае першы нарматыўна-правовы акт, які вядомы ў свеце, які забараняе разбурэнне старажытных пабудоў. Па сутнасці, гэта зараджэнне заканадаўства аб ахове гісторыка-культурнай спадчыны на сусветным узроўні. Ну, праўда, там мэта была утылітарная. Вельмі часта многія вядомыя пабудовы Рыма разбіралі дзеля таго, каб прадаць іх у якасці будаўнічага матэрыялу. Таму гэта былі проста рэсурсы, якія можна было рэалізаваць там жа на месцы. Ну, такі фонд. Прычым асабліва не ўкладваючыся, зарабіць на гэтым грошы. Ну, чаму б не, але дзяржава з гэтым вырашыла змагацца, і дзякуючы гэтаму ўсё ж такі Італія ў чымсьці змагла захаваць сваю старажытную спадчыну. Вось ён плюс з'яўлення заканадаўства. Таксама ў старажытным Рыме ўжо адзін з апошніх імператараў Майярыян, там цяжка, канешне, прамовіць, але ён прымае рашэнне пра тое, што неабходна захоўваць таксама старажытныя пабудовы, але ўжо дзеля таго, што яны сведчаць пра магутнасць Рыма. Таму з'яўляецца цяпер не мэта захаваць, таму што іх хтосьці на гэтым спрабуе зарабіць, а дзеля таго, што гэта сапраўды, вось ён прыклад славутай і доўгай гісторыі Рымскай імперыі, усяму, што папярэднічала непасрэдна імперскаму перыяду развіцця гэтай цывілізацыі. Дарэчы, тое ж самае мы назіраем у пазіцыі вестгота Тэадораха II, які захапіў Рым і які вымушаны быў таксама. Ён забараніў разбураць усё захопленае, тлумачачы гэта тым, што, прабачце, тое, што мы захаваем, сведчыць пра нашу магутнасць. Калі мы змаглі заваліць такую цывілізацыю, ну гэта ўжо сведчыць якраз пра тое, што мы значна больш магутныя, чым тыя, каго мы перамаглі. Што, дарэчы, адрознівала яго ад тых жа вандалаў, якія увайшлі ў гісторыю і сталі назвай вандалізму. Вандалізму, так. Але ж глядзіце, часы мяняюцца, і некаторыя помнікі знікаюць. Гэта і сёння адбываецца. Так? Не тое, што яны разбурыліся самі там, так, з цягам часу, а прыходзіць нейкі іншы строй палітычны і разбураюцца помнікі. Так? Мы ведаем, як у шматлікіх краін, у постсавецкіх, зараз можна казаць, так, дзе шмат помнікаў знесена. Я так разумею, у сярэднявеччы таксама такія выпадкі былі. Гэта было і ў сярэднявеччы. Гэта, у прынцыпе, вайна помнікаў, так званая, гэта нішто новае. Не тое, што прыдумана, скажем так, цывілізацыі ў сучаснасці, гэта тое, што было і ў старажытнасці. Тыя ж вандалы, тыя ж іншыя сутыкненні, асабліва міжцывілізацыйныя сутыкненні, калі разбурэння спадчыны ці разбурэння набыткаў пэўнай цывілізацыі, пэўнай краіны, пэўнага горада, гэта ўсведамлялася як яшчэ адна ступень сваёй перамогі. Таму, на вялікі жаль, плюс рэлігія магла, скажем так, уздзейнічаць на тое, каб гэтыя храмы разбураліся. Таму гэта і ў старажытнасці бачым, мы бачым гэта і ў сучаснасці, калі той жа рух Талібан статуі Будды разбурыў у Афганістане, ці калі славутыя гліняныя мячэці ў Цімбукту, Рэспублікі Малі былі знішчаны, і зноў ж такі дзеячамі ўжо ісламскага фундаменталізму, але крыху іншага кірунку. Таму гэтая з'ява... Далёка хадзіць і не трэба, напрыклад, калі на нашых тэрыторыях, так, то каталіцызм, то праваслаўе перабудоўвалі храмы таксама. Ну, тут перабудоўвалі, тут, скажем так, усведамленне спадчыны на ўзроўні культуралогіі, усведамлення на ўзроўні рэлігіі на крыху іншае, таму што для рэлігійных асоб гэта ў першую чаргу культавае месца, дзе можна звярнуцца да Бога, дзе можна ажыццяўляць непасрэдна пэўныя рытуалы, у той жа час як для гісторыкаў, для культуролагаў, спецыялістаў у галіне мастацтвазнаўства гэта ўсведамляецца як нешта зусім іншае. Гэта частка і гэта набытак усёй сусветнай чалавечай цывілізацыі. І таму гэта так значна і гэта так важна.
А наконт адносін і змянення можна ізноў ж таки ўбачыць і ў еўрапейскім сярэднявеччы, і ў нашым сярэднявеччы, но ў нашым гэта можа не так заўважна, тому што ў нас рымскай цывілізацыі не захоўвалася і рэшткаў рымскай цывілізацыі, але тыя ж славутыя акведукі, віадукі, рымскія фрагменты рымскіх дарог, таму што вядома, што ўсе дарогі вялі ў Рым, гэта была цэлая сістэма створана і выдатнейшых мастоў, якія потым у сярэднявеччы проста паўтарыць не маглі. У сярэднявеччы іх не разбуралі. Не разбуралі па адной простай прычыне. Лічылася, што, ну, нельга, канешне, пра ўсе казаць, але многія захаваліся дзякуючы таму, што людзі ўсведамлялі, што чалавек не можа пабудаваць такое. Цывілізацыя адкацілася значна на ступень ніжэй. Таму гэта ўсведамлялася, што калі такое можна пабудаваць, выключна з дапамогай Бога ці д'ябла. Але да Бога ніхто не звяртаўся, таму гэта ўсё называлі д'яблавымі мастамі і адпаведна ўспрыманне адносін. Але іх выкарыстоўвалі ці абходзілі? Маглі выкарыстоўваць. Самае цікавае, што некаторыя па сённяшні дзень выкарыстоўваюцца. У Еўропе, і Еўропа гэтым ганарыцца. Там ужо гаворка вядзецца больш, чым пра 1000, нават ужо па сутнасці можна хутка будзе 2000 гадовых існавання, але вось сведчанне магутнасці Рымскай імперыі, якая ўсё ж такі загадала доўга жыць, як кажуць. І ўсё ж такі вось спробы вось нешта захаваць, гэта такая адметная рыса магутных краін, так, імперый. А потым, калі вось адбываецца нейкае паразуменне, ну, з краін, якія менш па памеры, якія не такія нават не такія магутныя. Не такія магутныя. Тут не толькі імперыі да гэтага доўга ішлі, скажем так, тут можна прасачыць ізноў ж такі на еўрапейскім прыкладзе, у першую чаргу, цэлы працэс, складаны працэс, таму што спачатку, напрыклад, у тым жа сярэднявеччы спадчыны ўспрымалася толькі тое, што непасрэдна звязана з рэлігіяй. Калі гэта быў каталіцкі свет, спадчыны ўспрымаліся каталіцкія храмы, дапусцім, у праваслаўным свеце было крыху інакш, праваслаўныя храмы, зразумела, але ну, як можна было ўспрымаць на тых жа нашых землях доўгі час, многія храмы яны былі драўляныя, яны доўгі час, улічваючы колькасць пажараў, войнаў, яны проста не вытрымлівалі. Сітуацыя змяняецца, калі тут з'яўляюцца больш каменныя пабудовы. Хаця, канешне, ёсць і іншыя прыклады. Тут взять тую ж Спасапрабажэнскую царкву у Полацку і нашу Дабравечнскую царкву, але гэта невялічкія выключэнні, якія дасталіся з перыяду старажытнай Русі, вось з таго перыяду росквіту, менавіта каменнай культавай архітэктуры, які потым крыху змяніўся, улічваючы тое, што абсалютная большасць храмаў доўгі час былі драўляныя. Таму і стаўленне да іх было крыху іншае, ніяк вось да помнікаў архітэктуры і аб'ектаў спадчыны. Іх можна было перабудаваць з новага матэрыялу, і гэта ж успрымалася тое ж самае, як вось гэта такі ж значны, важны, культавы, рэлігійны аб'ект. Але не усведамлялася якраз як спадчына. У Еўропе сітуацыя змяняецца ў 17 стагоддзі, прычым самае цікавае, што змяняецца першым прыкладам, калі Это ўжо ў час адраджэння. Гэта адраджэнне, дарэчы, адраджэнне, вось прыклад, калі працягваць папярэднюю тэму, спачатку захоўвалі спадчыну сваю еўрапейскую перыяду, рэлігійную свайго перыяду. Адраджэнне абуджае цікавасць да антычнасці, і тут ужо антычная спадчына пачынае ўсведамляцца вось як штосьці цікавае. І цікавасць да спадчыны паступова ўзрастае і даходзіць да таго, што ў 1630 годзе у імператара Густава Адольфа, у шведскага імператара, з'яўляецца спецыяльная пасада адказнага за старажытнасці. Гэта той чалавек, які пры двары павінен быў сачыць і адказваць за гэтае пытанне. Таму у чымсьці... Аддзел па ахове помнікаў стварыўся ну, што штосьці такое толькі у асобе аднаго, скажем так, чалавека і ў інтарэсах аднаго толькі канкрэтнага імператара. У той жа Швецыі з'яўляецца і першае заканадаўства, прычым год таксама проста запомніць, там ужо 3 шасцёркі, 1666 год, але гэта першы прыклад ужо
не старажытнага рымскага, а менавіта, ну, можна казаць, перыяду Еўропы новага часу, на што і звяртаюць увагу. У далейшым гэта ўжо была французская буржуазная рэвалюцыя, таму і першае заканадаўства ў Францыі, першыя установы з'яўляюцца па выніках французскай буржуазнай рэвалюцыі, у выніку тых складаных працэсаў стварэння нацыянальных дзяржаў, якія адбываюцца пасля вось гэтых рэвалюцыйных падзей, таму што Францыя, па сутнасці, абудзіла цэлую хвалю зараджэння нацыянальных дзяржаў у Еўропе, а затым і ва ўсім свеце, і падштурхнула да гэтага іншых. І, ў прынцыпе, гэты штуршок, ён закрануў і нас. Калі казаць ўсё ж такі бліжэй да нашых ваколіц, непасрэдна браць Віцебшчыну, браць Беларусь, цікавасць да спадчыны з'явілася, ну, можна фіксаваць яшчэ ў перыяд Вялікага княства Літоўскага адназначна, прычым гэта зафіксавана і ў статуце Вялікага княства Літоўскага, таму што ў статуце ў 3 напісана, што захоўваць і не рушыць старажытнасці, а гэта у чымсьці можна разглядаць як спробу захавання нематэрыяльнай гісторыка-культурнай спадчыны, таму што старажытнасці гэта звычаі, абрады, гэта тое, што і зараз у нас прапісана ў Кодэксе Рэспублікі Беларусь аб культуры, і, скажем так, той накірунак, якому надаецца асаблівая ўвага, таму што гэта вельмі папулярна зараз не толькі ў нас, гэта папулярна ва ўсім свеце. І Але кажуць пра тое, што нават на нашых тэрыторыях больш захавалася нейкіх звычаяў і абрадаў, чымсьці ў Еўропе. Як і тых жа, калі Просто там казаць так пра... не собираюць, як у нас. І калі казаць пра нематэрыяльную, ты ж збіральнікі фальклору кажуць пра тое, што Еўропа зайздросціць нам, што у нас сапраўды больш захавалася старых абрадаў, звычаяў і песень, у першую чаргу, чымсьці ў іх. Ну, гэта дзякуй Богу. Галоўнае, што гэта ўсё на шчасце зафіксавана і яшчэ тымі ж фальклорыстамі 19 стагоддзя, на вялікі жаль, сярод носьбітаў, можа, далёка не ўсе гэтыя песні, прыказкі, прымаўкі, казкі і гэтак далей, легенды, паданні, яны захаваліся. Але тым не менш шанец у нас ёсць, і галоўнае, што мы гэтаму надаем асаблівую ўвагу. У тым ліку на ўзроўні раёнаў, калі паглядзець колькасць нематэрыяльных гісторыка-культурных каштоўнасцяў, яна ў нас імкліва павялічваецца. Прычым Віцебшчына тут адна з лідараў, можна сказаць. Ну, Мінск цяжка дагнаць па колькасці, але Мінск аказаўся хітрэйшы за ўсіх, дзякуючы аднаму чалавеку, калі ад Мінска былі ўключаны у якасці нематэрыяльных гісторыка-культурных каштоўнасцяў усе геральдычныя выявы, якія ёсць, гістарычныя геральдычныя выявы, якія былі ў калекцыі Цітова. Ну, вось, атрымалася, што Мінск тут за кошт, у тым ліку, віцебскіх гербоў, герба Віцебска, іншых гарадоў Віцебшчыны, вось, Мінск, менавіта горад Мінск адарваўся па колькасці, але ёсць да чаго імкнуцца. Калі казаць пра іншыя каштоўнасці, у той жа шляхты нараджаецца інтарэс да сваёй старажытнасці, нараджаецца інтарэс да археалагічнай спадчыны. Ну і на вялікі жаль у той час пачынаецца такая з'ява, як чорныя капацелі. Ну, калі зараз яны па-за законам, на той момант яны былі, ну, скажем так, не забаронены. Гэта было не забаронена, але і не забаронены. Больш таго, гэта якраз і параджала цікавасць да сваіх каранёў, да сваёй старажытнасці, і дайшло да таго, што вельмі часта шляхціцы бавілі час тым, што раскопвалі, допустим, старажытныя курганы, но тое, што іх цікавіла, тое, што асабліва вылучалася, асабліва калі з тымі ж курганамі былі звязаныя разнастайныя легенды, і ўсё, што там знаходзілі, яны гэта размяшчалі ў свае прыватныя калекцыі. Такіх калекцый старажытнасцяў у нас было даволі шмат. Гэта зафіксавана і ў 19 стагоддзі, калі паглядзець, многія, хто з прадстаўнікоў тагачасна арыстакраты, дварэнства, яны сабе дазвалялі якраз такое. Больш таго, апошні кароль Рэчы Паспалітай, вялікі князь літоўскі, Станіслав Аўгуст Панятоўскі, ён нават настойліва рэкамендаваў усе цікавыя рэчы, якія будуць знойдзены, пра ўсе цікавыя знаходкі, якія будуць знойдзены на тэрыторыі дзяржавы, інфармаваць яго, таму што у яго ў самого была цікавасць да гэтага. Прыкладна тыя ж самыя працэсы ішлі ў расійскай імперыі. Ну, тут значная роля адводзілася Петру I, які пачынае ствараць сетку музеяў і збірае самыя яркія старажытнасці. У Расіі, калі у нас тут шляхта ў асноўным займалася разбурэннем курганаў, у Расіі фіксавалася, калі
гэтым займаліся і сяляне. Гэта быў своеасаблівы адыходны промысел. Сялянам, калі не было сельскагаспадарчых заняткаў, калі вось паміж асноўнымі іх заняткамі быў свабодны час, і асабліва ў тых раёнах, дзе у курганах можна было шмат чаго знайсці. Ну, у першую чаргу гэта поўдзень Расіі, дзе, канешне, там ёсць і скіфскія элементы, там ёсць сармацкі след. Ну, адпаведна, там могуць трапляцца і каштоўныя металы, і каштоўныя рэчы, якія потым можна прадаць. Таму такая з'ява, як буграванне, гэта разбурэнне старажытных магіл, яна становіцца звыклай для цэлых рэгіёнаў, што нават з гэтым прыйшлося змагацца ўжо на той момант. Але, прабачце, яны ж плацілі нават падатак, ці не, з таго, што знаходзілі? Тут складана, так? Складана сказаць, але хутчэй за ўсё у іх... Магчыма. Падаткавая сістэма давно развівалася. У іх быў канкрэтны ўласнік у гэтых сялян, які сам вызначаў, якія падаткі, разумеў, што яму трэба і ідзе. колькі, так? Таму тут ёсць свае нюансы. Калі беларускія землі апынуліся ў складзе расійскай імперыі, ну, гэта ўжо канец 18-го, пачатак 19-го стагоддзя, гэта вось якраз той перыяд, пра які мы казалі, гэта цікавасць да старажытнасцяў, цікавасць ва ўсім свеце. У Расіі гэта асабліва праяўляецца пасля 1812 года. Таму што вайна з Напалеонам, яна вельмі паўплывала на узмацнення ідэнтычнасці, па меншай меры дзяржаўнай ідэнтычнасці, у тым ліку і нацыянальнай ідэнтычнасці для значнай колькасці жыхароў расійскай імперыі, якія ўсведамлялі сябе ў першую чаргу рускімі. І гэта узвышала цікавасць да сваёй гісторыі, да сваіх старажытнасцяў. Зразумела, што паступова і на ўзроўні дзяржавы узнікае цікавасць палічыць, а што ў нас ёсць такога вось старажытнага, чым можна ганарыцца. Таму ў 1826 годзе прадпрымаецца першая спроба сабраць усю інфармацыю пра старажытныя аб'екты, у першую чаргу помнікі архітэктуры на той момант, якія усведамляліся якраз старажытнымі аб'ектамі, дзеля таго, каб ацаніць тое, што ёсць. І захаваць па магчымасці. Не захаваць, у першую чаргу бачыць, што ёсць і чым можна ганарыцца, скажам так. Спроба прывяла да таго, што было сабрана каля 4000 помнікаў, якія затым былі нават спіс гэты апублікаваны. Але ніякіх мер па іх ахове ці чаго іншага яно не прадпрымалася на той момант. Такая ж спроба прадпрымаецца і ў 1837 годзе, праз 11 гадоў атрымалася так, калі ўсім губернатарам прыйшлі прадпісанні, таксама сабраць інфармацыю пра тыя вось каштоўнасці, старажытныя будынкі ў першую чаргу, якія захаваліся. І тут яскравы прыклад з Віцебшчыны. Урэшце мы падышлі да Віцебскай вобласці. І вось тут я прапаную зрабіць невялічкую паузу, такую інтрыгу патрымаць. У нас зараз адбываюцца вясновыя такія змены. Уважлівыя тэлегледачы маглі пабачыць, што зараз мы не толькі на тэлеканале Віцебск выходзім, але таксама на тэлеканале Беларусь-4. Ну а сёння чацвер, дзень прэм'ер, таму прэзентуем вам нашу новую рубрыку для тых, хто не супраць пашыраць свой слоўнікавы запас. Вось аўтар Сяржук Маркаў. Не трэба ўставаць нават з канапы, будзем зараз усе вывучаць нейкае новае слова кожны дзень. Можа і не адно. А і не адно нават. Кожны раз будзе па-рознаму. Вось давайте паглядзім і даведаемся, што ён там падрыхтаваў. Прывітанне, сябры! Наша новая рубрика называется «Стракатыя пацеркі». І ў некаторых з вас адразу ж узнікае пытанне, што ж гэта за пацеркі такія, да таго ж яшчэ і стракатыя. Ну, давайте разбірацца па парадку. Слова «стракаты» на Віцебшчыне вельмі распаўсюджана ў Бішанковіцкім, Шашніцкім і Глыбоцкім раёнах. І што ж яно абазначае? А абазначае яно рознакаляровыя плямы. Ці, калі падабраць адпаведнік з рускай мовы, то будзе гэта значыць пёстры, ці па-беларуску зноў-такі сінонім пярэсты. І ўжываецца гэтае слова не толькі ў дачыненні да жывёлаў. Вось, напрыклад, у апісанні земнаводных і паўзуноў у энцыклапедыі пазначана: на брушку вужа вельмі стракаты малюнак з-за рознага спалучэння цёмных плям на матава-белых шчатках. Але слова «стракаты» можна ўжываць і ў дачыненні да людзей. Напрыклад, калі на якое свята моладзь
у сваёй рознакаляровай вопратцы збіраецца ў карагод, каб патанчыць, каб паспяваць, то гэты карагод таксама можна смела назваць стракатым. Ну што ж, са стракатамі мы з вамі вызначыліся, засталіся ў нас пацеркі. Што ж такое пацеркі? З імі ўсё яшчэ прасцей. Гэта ўсяго на ўсяго упрыгожанне. Звычайна гэта упрыгожанне на шыю у выглядзе нанізаных шарыкаў ці нейкіх іншых такіх дробязных прадметаў. Ну, дзяўчатам больш вядома, што такое пацеркі, канешне. Але гэта не толькі ўпрыгожанне. Людзі нашыя вельмі заўважлівыя. І глядзіце, калі быў год, напрыклад, неўрадлівы на бульбу, таксама маглі сказаць, што бульба як пацеркі, то бок яна зусім дробненькая. Ці, напрыклад, дзяўчына, якая вельмі доўга чакала ад свайго маруднага хлопца вось тое самае сакраментальнае «выходзь за мяне», ад шчасця адразу магла заліцца слязьмі буйнымі, ну тут ужо наадварот не як дробненькі маленькі бульбіны, а вялікімі слязьмі, буйнымі як пацеркі. Але нашыя з вамі пацеркі будуць складацца з сакавітых, прыгожых, стракатых слоў і выразаў, і вы іх яшчэ шмат пачуеце і даведаецеся новых. Таму да заўтра, да сустрэчы, сябры. А я вам жадаю стракатых дзён і ясных думак. Вось і адбылася прэм'ера нашай новай рубрыкі «Стракаты і пацеркі», а мы вяртаемся да нашай размовы. У эфіры «Вечерний Віцебск». Дзяніс Юрчак у студыі, і сёння мы размаўляем пра гісторыка-культурныя каштоўнасці. І у нас інтрыгу мы затрымалі. Мы падышлі да Віцебскага рэгіёна. Да Віцебскага рэгіёна падышлі. І потом было вось гэта. 1837 год. Усе губернатары Расійскай імперыі атрымалі прадпісанне знайсці тыя каштоўнасці, якія ёсць у рэгіёне. Адпаведна, у абсалютнай большасці рэгіёну ўсё было даручана паліцыі. Паліцыя шукала, чым можна ганарыцца. І ў выніку, калі з Полацка прыйшла інфармацыя пра тое, што знойдзены адзін аб'ект. У Полацку адзін. У калысцы беларускай дзяржаўнасці, тое, што зараз мы аб'ядналі ў цэлы гісторыка-культурны музей-запаведнік. Адпаведна, быў знойдзены дом Петра I, дзе ён быццам бы спыняўся. Быццам бы. Ну, там асобная свая гісторыя, але справа ў тым, што не заўважылі старажытныя храмы, у тым ліку храм 12 стагоддзя. У выніку губернатар уласнаручна дапісаў 2 манастыры, якія былі на той момант у Полацку, і вось толькі пасля гэтага гэты спіс быў накіраваны ў сталіцу. Таму вось такія падыходы фіксаваліся, но зразумела, на той момант яшчэ усведамлення спадчыны не склалася. Якраз 19 стагоддзя, яшчэ раз паўтаруся, гэта перыяд, калі гэта ўсё фарміравалася. Фарміравалася дзякуючы актыўнаму развіццю новай ідэалогіі, якая аб'ядноўвала буржуазію і спрабавала аб'яднаць нацыю у абсалютнай большасці дзяржаў не вакол манарха, а вакол канкрэтнай нацыянальнай ідэі. Тое, чым можна было аб'яднаць людзей. Па меншай меры растлумачыць ім, што яны ўяўляюць пэўную еднасць. І гэта нараджае цікавасць да гісторыі і да старажытнасцяў. Адначасова 19 стагоддзе гэта актыўнае развіццё разнастайных навук, у першую чаргу тэхнічных навук, хіміі, фізікі і гэтак далей. Таму з'яўляюцца новыя спосабы кансервацыі, новыя спосабы вывучэння, даследавання, з'яўляецца археалогія, ўрэшце рэшт, у сучасным разуменні больш-менш прафесійная. І гэта ўсё разам у сукупнасці спрыяе нараджэнню культу спадчыны. Ну і плюс у 19 стагоддзі спадчыны паступова пачынаюць разумець ужо не толькі антычнасць, як мы казалі, і ці тое, што непасрэдна звязана з рэлігіі. Катэгорыя спадчыны, яна пашыраецца на іншую колькасць аб'ектаў, якая захавалася да тых часоў. Ну, правда, як паказвае прыклад 1837 года, гэта не заўсёды хутка даходзіла, у тым ліку, да нашых рэгіёнаў. Ну, правда, у Еўропе мы можам бачыць тыя ж самыя працэсы. Гэта ўсё было расцягнута на дзесяцігоддзі, таму тут няма чаму здзіўляцца. Але працэс ішоў. Працэс ішоў, калі і сфарміравалася расійскае імператарскае археалагічнае таварыства, якое таксама было накіравана на захаванне ўжо археалагічнай і не толькі археалагічнай, але архітэктурнай спадчыны, таму што там асабліва актыўнасць
праявіў чалавек Пётр Пакрышкін, з імем якога звязаны значныя дасягненні ў захаванні культурных каштоўнасцяў расійскай імперыі. Правда, на вялікі жаль, ён мае дачыненне да знішчэння шэрагу культавых аб'ектаў на тэрыторыі Беларусі, таму што дазволіў правесці гэта. Дазволіў, таму што яны былі не той канфесіі, якая адпавядала асноўнай ідэалогіі на той момант. Таму тут гэта ўсё зразумела, і гэта былі... Шкада. Ну, на вялікі жаль, слова «нармальныя працэсы» цяжка ўжываць, але для таго часу гэта была суровая рэчаіснасць, таму што ёсць, то ёсць. Адначасова ў расійскай імперыі з'яўляюцца ідэі сфарміраваць сваё заканадаўства. Калі ў асобных дзяржавах Еўропы яно ўжо з'явілася, Расія спазнялася. Але на працягу ўсёй другой паловы 19 стагоддзя гэты працэс ішоў. Прапаноўваліся некалькі варыянтаў заканадаўства. У прыватнасці прапанавалася разбіць Расію на шэраг асобных акругоў, каб на чале кожнай акругі стаяў універсітэт, і збіраліся якраз на універсітэты, на тыя прафесійныя кадры ў галіне, у першую чаргу гісторыі, старажытнасцяў, якія там ёсць, ускласці вось гэты абавязак захоўваць спадчыну. Разглядаўся і другі варыянт, які актыўна абмяркоўваўся, каб перадаць гэта ўсё ў Міністэрства ўнутраных спраў. Улічваючы тое, што не трэба разумець, што Міністэрства ўнутраных спраў, як у нас зараз, гэта ўспрымаецца, што гэта толькі міліцыя. На той момант гэта было больш шырокае ведомства з больш шырокай спецыялізацыяй. І, дарэчы, якраз гэты варыянт, у рэшце рэшт, амаль быў даведзены да канца. Праўда, у расійскай імперыі заканадаўства так і не было прынята. Нягледзячы на тое, што канчатковы законапраект быў падрыхтаваны, быў прапанаваны тагачасным прэм'ер-міністрам Пятром Сталыпінам, але так сталася, што ў гэты момант, калі быў прапанаваны законапраект, палітычнае супрацьстаянне Дзяржаўнай думы і прэм'ера расійскага прывялі да таго, што гэты законапраект без усялякіх падстаў, скажем так, па сваім змесце быў адхілены. Таму што існавала палітычнае супрацьстаянне ўнутры грамадства, ўнутры дзяржавы. У выніку да рэвалюцыі можна казаць, што ў Расіі заканадаўства абаходу гісторыка-культурнай спадчыны так і не склалася. Хаця значныя дасягненні ўсё ж такі былі зробленыя. У тым ліку былі прыклады і спробы рэканструкцыі і рэстаўрацыі аб'ектаў, можа яшчэ не на самым якасным узроўні. Былі першыя раскопкі, праводзіліся, прычым ужо можна лічыць прафесійна, правда, прафесійна методыка яшчэ не была складзена, але мы ўжо, здаецца, казалі пра тое, што... Але зрухі значныя ўжо. Зрухі значныя. Першыя раскопкі ў горадзе праводзіліся менавіта ў Віцебску, калі Сапуноў замкавую гару капаў. Таму гэта значнае дасягненне для нашага рэгіёна, але на вялікі жаль... Толькі хто не глядзеў, скажа, што гэта ён не ўсю зрыў, калі капаў. Гэта не тая гісторыя. Просто ўзровень, на вялікі жаль, што капаў добра, але ўзровень археалогіі не дазваляе зараз. Калі б мы бачылі тыя прадметы, мы бачылі, калі б вялася поўнасцю апісання вось гэтых слаёў, якія там знойдзены, гэта была б велізарная каштоўнасць, нават спецыялістам не трэба было б зараз самім капаць, а зараз і капаць няма чаго. Вось калі б гэта захавалася, мы б маглі смела рабіць вялікія высновы наконт той гісторыі фарміравання Віцебска на месцы вось гэтага гарадзішча ў цэнтры горада, якога, на вялікі жаль, зараз няма. А вось, прабачце, пра тое, што зараз археалогія другая, гэта якой яна была раней? Гэта ж просто, там капаеш, знаходзіш, вось, там пішаш, камень, я не хачу пакрыўдзіць. Камандзіруйце крылацкі. Не зараз, я нікуды не паеду. Археалогія гэта у першую чаргу не артефакты. Археалогія гэта ўсё ж такі слаі, калі здымаюць слой за слоем дзеля таго, каб бачыць тыя складаныя працэсы, якія адбываліся. Таму што пасля жыццядзейнасці кожнага пакалення застаецца ўсё новы і новы культурны пласт. Ён павялічваецца. Нездарма у цэнтры гарадоў у нас часам да 8-11 метраў гэта ўсё даходзіць. І калі археолагі гэта паступова здымаюць, яны ўсё бачаць. Яны могуць бачыць, калі якія пажары адбываліся, скажем так, і гэтак далей. І вось, здымаючы пласт за пластам, можна паглыбляцца у 16, 14, 12 стагоддзе, чым зараз так цікавыя раскопкі, якія запланаваны ў Полацку. Таму што там можна дакапацца да тых пластоў, куды яшчэ археолагі не зазіралі. Там сапраўды чакаюць цікавыя знаходкі. Таму, дай Бог, гэта ўсё будзе рэалізавана. Вось Іван Андрэевич валанцёрам.
Яны якраз там патрэбны. Вось і знайшлі занятак на лета. Магчыма. Як я правёў лета. О, цудоўны У якім стагоддзі я правёў лета? Паглыбляючыся. Так, паглыбляючыся. Затым у нас ідзе Першая сусветная вайна, і затым ідзе рэвалюцыя, калі карэнным чынам усё змяняецца, нашы землі апынуліся ў складзе іншай дзяржавы, і дзяржавы, якая рухалася ўжо ў іншым накірунку, з іншым кіраўніцтвам. Зразумела, што пазіцыя бальшавікоў да той гісторыі, якая папярэднічала ім, была не самая лепшая. Аб'яўленая Ленінам вайна дворцам, яна садзейнічала таму, што спадчына, у першую чаргу, вось гэта дваранская, шляхецкая спадчына, якая на той час захоўвалася і была прадстаўлена ў шматлікіх шляхецкіх сядзібах, а пра нацыяналізацыю сядзіб якраз і абмяркоўвалі пытання ў папярэдняй перадачы. Гэта губляецца, ці добра, калі нацыяналізуецца і калі захоўваецца. А часам, на вялікі жаль, многія аб'екты маглі быць разрабаваны і знікнуць у невядомым накірунку. Я проста магу прывесці прыклад, калі даводзілася чытаць дакумент, які звязаны з непасрэдна маёй радзімай, Лёзненскім раёнам, калі ў маёнтку Піора, апошняга ўладара Піорамонта і, адпаведна, вакольных мясцінаў, пазначана, што ў 20-е гады мясцовы жыхар напісаў у газету і сказаў, што сядзіба пана разрабавана, а самае жудаснае, што зараз у сядзібе яшчэ валяюцца партрэты старажытных асоб панскага паходжання, якія нікому не патрэбны. Хай з музею прыедуць і забяруць. Нават простыя асобы цікавіліся тым, што разрабавана ўсё, што можна, а партрэты засталіся. І ў выніку яны патрапілі ў музей, на вялікі жаль, след іх губляецца, хаця па апісанню зразумела, што гэта сармацкія партрэты. Гэта тое, чым зараз бы ганарыўся і ганарыцца, у прынцыпе, любы музей беларускі, але на вялікі жаль не ў такой колькасці. Вось гэта частка нашай спадчыны, яна губляецца, у тым ліку праз славутую вайну дворца. Адначасова ідзе працэс барацьбы з рэлігіяй, які таксама адмоўна паўплываў на лёс шматлікіх культавых аб'ектаў, якія дажылі да тых часоў і якія былі ў вялікай колькасці прадстаўлены на тэрыторыі Беларусі. Гэта ўжо складаны працэс, і мы ведаем і 30-е гады, калі асабліва гэты працэс ішоў, у тым ліку па Віцебску прайшоўся. Мы ведаем, што гэта было і ў перыяд Хрушчова, калі тая ж Дабравечанская царква. Па Віцебску якраз у нас яшчэ і пасляваенны перыяд, на вялікі жаль, вельмі адмоўна гэта адбілася на культавай спадчыне. Праўда, тут трэба памятаць, што была яшчэ і вайна, і многія аб'екты культавыя не ў самым лепшым стане знаходзіліся па выніках Вялікай Адчыннай вайны. Таму тут ёсць нюансы, але уся сутнасць барацьбы з рэлігіяй была прадстаўлена добра ў вершы Дзем'яна Беднага, які пісаў: «Наследию грязному позорнейших годин, иконам и крестам, всему святому хламу остался нынче путь один — на свалку, в мусорную яму». Вось у адной страфе сказана уся пазіцыя, якая на вялікі жаль была ў адносінах да царквы на той момант, і на вялікі жаль за кошт гэтага мы губляем гэтую культурную царкоўную спадчыну. Тое, што зараз прыходзіцца аднаўляць, таму што тыя храмы, якія адноўлены, яны сталі візітоўкамі сапраўднымі Віцебска, і не толькі Віцебска, гэтых прыкладаў шмат. І добра, што мы ўсё ж такі гэты пласт гісторыі можам вярнуць і можам ад яго адштурхнуцца. Асаблівасцю захавання помнікаў у 20-30-е гады, захавання культурнай спадчыны нашай, вызначаецца тым, што ў 20-е гады шырока пашыраецца рух краязнаўства. Краязнаўствам актыўна займаліся. Больш таго, гэта перыяд, калі дзейнічае Інстытут беларускай культуры, калі фарміруецца Акадэмія навук. Гэта перыяд, калі фарміруецца наша музейная сетка. Таму вельмі добра, што сярод тых жа супрацоўнікаў музеяў аказаліся энтузіасты, якія актыўна збіралі гэтыя артефакты самага рознага прызначэння. Гэта і калекцыі, прычым тыя ж калекцыі прыватнаўласніцкія, гэта і культавыя рэчы,
нездарма за кошт дзейнасці музея былі захаваны мощы Ефрасіні Полацкай, таму што яны выстаўляліся ў Віцебску якраз у музеі. І гэта, дзякуй Богу, што так сталася, таму што мы нашу святую заступніцу, дзякуючы гэтаму, змаглі захаваць, і яна зараз ёсць у Полацку, у нас сваім месцы. Адпаведна, таму працэсы адбываліся, на вялікі жаль, 30-е і 40-е, працэсы крыху іншыя, вайна таксама не садзейнічала пытанню захавання гісторыка-культурнай спадчыны. Зразумела, што многія аб'екты яны знікаюць, у тым ліку ў выніку баявых дзеянняў, таму што многія храмы, калі з імі не справіліся раней, іх вельмі часта накрывалі артылерыяй, дзякуючы таму, што часцей за ўсё гэта было вельмі добры аб'ект, на які можна было арыентавацца. Гэта арыенціры, які трэба было прасцей знішчыць дзеля таго, каб эфектыўней працягваць баявыя дзеянні непасрэдна ў тым ці іншым раёне. Таму, на вялікі жаль, храмы цярпелі ад гэтага. Але калі да вайны пытаннямі аховы гісторыка-культурнай спадчыны займалася сістэма адукацыі, таму што сфера культуры асобна не рэгулявалася. Гэта была Народны камісарыят асветы. Пасля вайны сітуацыя карэнным чынам змяняецца, калі з'яўляюцца спецыялізаваныя ведомствы і міністэрствы, якія ажыццяўлялі рэгуляванне ў сферы культуры. І пасля вайны, у прынцыпе, фарміруецца савецкае заканадаўства аб ахове помнікаў гісторыі і культуры. Менавіта так гэта называлася на той момант. Это вось 1976. А гэта спачатку ўсё ж такі 69 год. Першы беларускі закон аб ахове помнікаў культуры з'яўляецца ў 1969 годзе. А затым з'яўляецца агульнасавецкае заканадаўства, і ўжо па прыкладзе агульнасавецкага ў 76 годзе прымаецца, ці ў 78, тут ужо магу крыху збіцца, прымаецца другі закон. Чым яны адрозніваліся? Першы закон у многім тое, што было закладзена тады, захоўваецца і па сённяшні дзень. Адзінае, што ў законе 69 года прысутнічае тэрмін помнік культуры. Гэта той помнікамі культуры называліся археалагічныя помнікі, помнікі археалогіі, помнікі гісторыі, помнікі архітэктуры. Так, штосьці вылецела з тыпалогіі, якая існавала, але гэта ўжо не самае галоўнае. Пазней, у 70-е гады, па прыкладзе ўсяго Савецкага Саюза з'яўляецца крыху іншая катэгорыя – помнікі гісторыі і культуры. І гэта замацавана ў савецкім заканадаўстве, і гэта замацавана ў нашым законе, новым законе, які быў прыняты ў 70-е гады. І галоўнае, што там з'яўляецца яшчэ новая тыпалогія, гэта дакументальныя помнікі і помнікі горадабудаўніцтва. У прынцыпе, тое, што нават зараз у многім... А дакументальныя помнікі? Гэта дакументальнымі помнікамі дакументы, якія могуць захоўвацца ў архівах, якія могуць захоўвацца ў музеях. Гэта ў нас ёсць і зараз у кодексе аб культуры, і у нас шэраг аб'ектаў такіх уключаны ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Таму з гэтага часу, па сутнасці, пачынаецца ўлік помнікаў гісторыі і культуры. Менавіта гэтая катэгорыя ўжываецца, і на вялікі жаль, вельмі часта і па сённяшні дзень у нас яшчэ, арыентуючыся на Савецкі Саюз, мы спрабуем карыстацца той тэрміналогіяй, якая адменена ў нас у 92-м годзе. І на заканадаўчым узроўні ўжо не замацавана. Помнікаў гісторыі і культуры ў нас на ўзроўні закону якраз у такім спалучэнні няма. У нас захавалася толькі створанае ў 60-е гады таварыства аховы помнікаў гісторыі і культуры, якое вось яно не змяніла сваю спецыялізацыю, сваю назву. Але гэта тое, што сведчыла пра ўзрастанне цікавасці да сваёй гісторыі. Чаму гэта цікавасць нарадзілася ў той час і развівалася? Таму што аб'ектамі, помнікамі гісторыі лічыліся абсалютная большасць аб'ектаў, звязаных з Вялікай Адчыннай вайной. І таму гэта садзейнічала і развіццю заканадаўства, на шчасце, і фарміраванню таварыства аховы помнікаў, якое, дарэчы, 80-е гады часам налічвала нават каля 1 мільёна сяброў у сваім складзе. Ну, зразумела, што многія яны былі там адміністрацыйнымі метадамі, але галоўнае, што гэта спроба акумуляваць значныя часткі, значную колькасць сродкаў, якія накіроўваліся на захаванне якраз аб'ектаў, на помнікі культуры і помнікі гісторыі. Ну, калі паглядзець савецкія спісы, аб'екты дзяліліся на два віды. Гэта аб'екты рэспубліканскага значэння
якія замацоўваліся на ўзроўні пастановы Савета міністраў Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі, і аб'екты рэгіянальнага значэння, там прымалася рашэнне, у сучасным разуменні гэта рашэнне аблвыканкама. І вось яны туды уносіліся па сутнасці. Апошняе рашэнне па папаўненні савецкага спісу я бачыў 92-го года. Гэта адпаведна ўжо новы закон пачаў працаваць, але уносілі яшчэ ў папярэдні спіс. І сталася так, што ў нас ёсць кніга апублікаваная, збор помнікаў гісторыі культуры Віцебскай вобласці, але яна апублікавана ў сярэдзіне 80-х, і далёка не ўсе аб'екты, якія былі па стане на 92-гі год у гэтым спісе, увайшлі ў гэтае выданне. Гэта таксама пэўны нюанс, які прысутнічае і на які варта звяртаць увагу. Але заканадаўства ў нас з таго часу таксама змянялася. Зразумела, што падзеі, звязаныя з нараджэннем беларускай дзяржаўнасці па выніках распаду Савецкага Саюза, яны не маглі не закрануць гэтую сферу. У выніку ў 92-м годзе прымаецца першы закон ужо Рэспублікі Беларусь аб ахове гісторыка-культурнай спадчыны. Той закон, які дзейнічаў да 2006 года, покуль ён не быў прыняты ў новай рэдакцыі з істотнымі зменамі. І той закон, які карэнным чынам змяніў падыход да катэгорыі спадчыны. У прыватнасці, калі раней помнік гісторыі і помнік культуры. Помнік культуры гэта тое, што звязана з культурай, гэта пэўны аб'ект, які ўяўляе пэўную цікавасць, в першую чаргу, скажем так, з пазіцыі культуры. У помнікі гісторыі ў абсалютнай большасці запісваліся аб'екты, звязаныя з Вялікай Адчыннай вайной. Гэта маглі быць і памятныя мясціны, месца размяшчэння штабу партызанскай брыгады, допустим. У нас ёсць такія помнікі, месца нараджэння героя, помнікі, творы манументальнага мастацтва. Просто многія помнікі Леніну лічыліся помнікамі гісторыі і былі ў гэтым спісе. А да сённяшняга дня вось захавалася, вось тады гэта было прынята і сёння? Зараз гэта не дзейнічае, і спіс у нас новы дзейнічае, таму тут ёсць пэўныя нюансы, але наконт змен падыходаў. Па-першае, пры распрацоўцы новага закону 92-го года арыентаваліся ўжо на агульнасусветны досвед. Таму замест катэгорыі помнікі гісторыі і культуры уводзіцца новая катэгорыя. Гісторыка-культурная каштоўнасць ці гісторыка-культурная спадчына. Гэта штосьці больш агульнае, і што аб'ядноўвае вось гэтыя асобныя каштоўнасці. Чаму змянілі тэрміналогію? Па-першае, помнік гісторыі культурнай, ён не закранае нематэрыяльную спадчыну, допустим. Гэта катэгорыя больш шырокая. Але з другога боку гісторыка-культурная спадчына павінна валодаць пэўнымі крытэрыямі для іх надання. У выніку многія тыпавыя помнікі таму ж кіраўніку пралетарыята, яны ў спісе новым не апынуліся. Таму што яны былі тыпавымі, яны былі створаны з не самых даўгавечных матэрыялаў, і ў выніку змяніўся падыход і змянілася рэчаіснасць. І, як завжди, нам крыху не хапіла часу, так, Іван? Адна хвілінка ёсць, калі мы можам вось нешта дадаць. У мяне было такое пытанне, вось гэтыя шыльды, якія можна пабачыць на дамах, гісторыка-культурная каштоўнасць, а калі, напрыклад, на нейкім будынку няма гэтай шыльды, гэта ж не азначае, што гэта не з'яўляецца культурнай каштоўнасцю? Азначае. Што, я так разумею, не ў рэестры гэтым. Тыя аб'екты, якія знаходзяцца ў дзяржаўным спісе гісторыка-культурнай каштоўнасці, я думаю, у нас будзе падстава пра гэта асобна паразмаўляць, але тым не менш. Калі няма шыльды, гэта азначае два варыянты, нават тры. Па-першае, гаспадар не выконвае нормы заканадаўства, яго можна прыцягнуць да адказнасці па артыкуле 19.2 Кодекса адміністрацыйных правапарушэнняў. Як мы пачалі, так, два. З гэтага трэба было пачынаць. Другі варыянт, па-першае, аб'ект яшчэ можа быць на рэстаўрацыі, на рэканструкцыі, яго маглі проста часова зняць, чыста так. Другі варыянт, аб'ект можа ўяўляць гісторыка-культурную каштоўнасць, але знаходзіцца ў складзе комплекснага аб'екту і не вылучаны асобна. Напрыклад, у складзе гістарычнага цэнтра горада Віцебска ўсё, што ўваходзіць у гэтыя межы, яно з'яўляецца часткай гістарычнага цэнтра. І ўжо Міністэрства культуры вызначае, што з'яўляецца гістарычным аб'ектам, што не. І трэці варыянт гэта ён не з'яўляецца. Ён не з'яўляецца.
Все, дякую вялікі за такі цікавы расповед. Заставайцеся, калі ласка, за не з намі. І нам засталося прадставіць яшчэ новую рубрыку, ці чэлендж, гэта можна назваць такім модным словам. На сённяшні дзень сітуацыя, скажем так, даволі складаная, і, калі ласка, заставайцеся па магчымасці дома. І сёння, канешне, бабулі і дзядулі, мы вельмі радыя, што вы застаецеся дома. Але ж такі тэхнічны час зараз, што все ж таки у нашых бабуль і дзядуль не ва ўсіх ёсць гаджеты ў выглядзе нейкіх смартфонаў, таму для іх самы галоўны гаджет гэта тэлевізор і галоўная магчымасць пабачыць сваіх любімых унукаў і унучак. І таму, калі ласка, калі у вас ёсць жаданне перадаць прывітанне, падтрымаць сваіх бабуль і дзядуль, калі ласка, пазначайце ў сваіх сторыс, у інстаграме, у іншых сацыяльных сетках, пазначайце Беларусь 4 и хэштег «Привет, бабуля, дед, привет». Калі ласка, давайте паглядзім гэтыя прывітанні і не саромцеся, калі ласка, дасылайце, мы іх усе будзем паказваць. Всем привет, друзья! Меня зовут Саша Каринман, и это наша новая рубрика «Привет, бабуля, дед, привет». Что же в ней будет происходить, я объясню вам прямо сейчас. Дело в том, что, как и многие из вас, я сейчас нахожусь на самоизоляции, на карантине, я сижу дома. Считаю, что если у вас также есть такая возможность, то и ни в коем случае не стоит пренебрегать, потому что это на данный момент самый эффективный способ для того, чтобы обезопасить себя и, в первую очередь, своих близких, своих бабушек и дедушек, своих родителей от возможности заразиться коронавирусом. И я считаю, что они, как и раньше, когда мы к ним приходили в гости, также хотят сейчас чувствовать наше тепло, заботу и внимание. И у нас с вами есть такая возможность с помощью нашей рубрики передать им видео-привет, отправить им видео поцелуй, улыбку и что угодно, что вы только захотите. И сделать это очень-очень просто. Для этого вам нужно записать Instagram Stories, отметить на ней аккаунт Беларусь4 Витебск, и все. И смотреть это в эфире телеканала «Беларусь4 Витебск» в программе «Вечерний Витебск» в рубрике «Привет, бабуля, дед, привет». Давайте начинать. Бабушка Лена, дядюшка Юра, привет! Привет, в деревню Дуброво, моей любимой бабушке Тане. Береги себя. Привет, дорогие бабушка и дедушка. Я вас очень-очень люблю. Не болейте, пожалуйста. Бабушка, привет. У меня все хорошо. За меня ты можешь не волноваться. Лучше себя береги. Мы очень любим тебя, бабушка. Любимая моя бабушка, я передаю тебе привет. Я тебя очень люблю. И мы скоро увидимся. А сейчас, пожалуйста, оставайся дома. Береги себя. Пока. Дорогие бабушки, дорогие дедушки, скажите, ой, никогда не забывайте нас. Привет, бабуля, дед, привет. Бабушка и дедушка, я передаю вам огромный-огромный привет. Не скучайте без нас. Мы скоро увидимся. Будьте здоровы и всегда радостны. Всем привет! И сейчас мы все на самоизоляции. И это правильно. Но поэтому мы не сможем ездить в гости к нашим любимым бабушкам и дедушкам. Но благодаря интернету и телевидению мы сможем передать им привет и поучаствовать в акции «Бабушки и дедушки. Беларусь, Россия, Дальний Восток». Я вас всех люблю и передаю привет. И желаю всем здоровья. Поучаствуй в акции. Привет, бабуля, дед, привет. И докажи своим бабушкам и дедушкам, что ты их любишь больше всех. Это были все приветы на сегодня. Если ты также хочешь порадовать своих родных и близких, записывай им видео-привет в Instagram Stories. Отмечай аккаунт Беларусь4 Витебск и смотри себя в рубрике «Привет, бабуля, дед, привет». И помни, что с Белтелеком ты рядом в любую минуту. Сказать, что любишь, очень просто. Оставь кусочек солнца мне.
спадзяемся, што ўсім ясна, што трэба зрабіць, калі будуць пытанні, заўсёды знаходзьце нас у сацыяльных сетках, і мы ўсё патлумачым. Ну, будзем спадзявацца, што вось гэты флешмоб, ён не будзе працягвацца доўга, але заўтра, ну, штосьці мне падказвае, што будзе яшчэ адзін выпуск вось такой рубрыкі. Таму чакаем гэтыя віды прывітання, а нам застаецца толькі падараваць вам музычны нумар. Пабачымся, заставайцеся дома, калі гэта магчыма. Пакуль. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.